Сёння, 22 чэрвеня, дзень памяці і смутку. У Беларусі ўзгадваюць трагічныя часы пачатку вайны, подзвіг абаронцаў Брэсцкай крэпасці. Напярэдадні дня усенароднай памяці ахвяр Вялікай айчыннай вайны ў абласным цэнтры прайшоў шэраг мерапрыемстваў. На цэнтральных вуліцах Брэста рэканструявалі апошні мірны вечар 41-га. У атмасферу перадваеннага часу акунулася наш карэспандэнт Людмила Салдина. Завтра на досвідку рэканструктары, удзельнікі ваенна-гістарычных клубаў прымераць на сябе ўсе жахі першых часоў вайны. А пакуль парад па цэнтральных вуліцах горада і удзел у рэканструкцыі апошняга мірнага дня. Человек, он жив до тех пор, пока о нем помнят. Те, кто дал нам возможность жить, вот мы о них так помним. Это нужно показывать молодежи, потому что в свете даже тех событий, которые происходят вокруг нашей республики, это обязательно надо показывать. Показывать, как воевали наши деды, прадеды. У гэты дзень на савецкай па традыцыі шматлюдна і традыцыйна шмат гасцей, якія прыязджаюць аддаць даніну памяці абаронцам цытадэлі над Бугом. Именно на долю Белоруссии пришлось самое тяжелое время. 4 года неимоверных страданий. Поэтому наш долг, россиян, всегда помнить об этом. Усё, як і 74 гады таму. Пары кружацца ў вальсе, гуляюць ваенныя ў форме 40-х і дзяўчаты, адзетыя па модзе таго часу. Ты себя чувствуешь частичкой этого мероприятия. Как бы ты попадаешь в тот день. У той дзень газеты пісалі аб будаўнічай прамысловасці, сенакосе і спаборніцтвах сувязістаў. Аб вайне ні слова, аб ёй пачнуць казаць заўтра. Гучыць музыка, гуляюць пары, яны яшчэ не ведаюць, што заўтра будзе вайна. Вядома, гэта рэканструкцыя мінулага, але ад гэтага яшчэ вастрые ўсведамленне таго, што праз некалькі гадзін жыццё падзеліцца на да і пасля. Людмила Салдина, Тыгран Акопян, областные новины, Брест.